Вітаю спадарства, нават не ведаю, з чаго пачаць, але пачаць трэба. Давайте, напэўна, з таго, што я атрымаў легалізацыю і ўжо можу выязджаць за тэрыторыю Польшчы. Толькі што мы прыехалі з Украіны, з аўтапалком, мы загналі туды 4 машыны. Не маю права не сказаць, што гэта былі цудоўныя дзяўчаты, якія везлі гэтыя 4 машыны. Прабачце, сам стаміўся, ехаў як корэспандэнт, здымаў матэрыял, таму магу троху пратупліваць. Але па якой нагодзе я сёння звяртаюсь да вас? У нядзелю у Варшаве на штотыднёвым мітынгу некаторых добраахвотнікаў хацелі ўзнагародзіць медалямі ад пераходнага кабінету. І ў мяне паўстала пытанне, хто гэтыя людзі, чаму яны вартыя нас узнагароджваць, і асноўное пытанне, што яны зрабілі за 4 гады ці колькі там таму кабінету. За актыўны ўдзел у грамадска-палітычным жыцці, стварэнне, вядзення медыяканала пратэснай тэматыкі. Запрашаем. Калі ласка, слова нашаму герою. Герой Гучнае. Вітаю спадарства, герой Гучнае слова. Я хочу всіх павіншаваць з днём беларускай вайсковай славы. І давайте пачнем ўсё ж таку з хвіліны маўчання. Спадарства, я не дарма папрасіў слова перад тым, як атрымаць узнагароду, таму што калі будуць узнагароджваць людзей, у мяне да іх не мае пытанняў. Ёсць нейкая камісія, якая ўсё ж таку абірала гэтых людзей і менавіта за іх дзеянні. Спадарства, у мяне ёсць пытанне да людзей, якія будуць узнагароджваць. Я патлумачу. Узнагароджваць нас будзе пераходны кабінет. З усёй павагай, калі ласка, я хочу даведацца, што гэта за арганізацыя, хто туды ўваходзіць, а самае галоўнае іх праца. Зноўку, я патлумачу. Пасля жнівеньскіх падзеяў 2020 года я, знаходзячыся ў Беларусі, шукаў акенца магчымасцяў павярнуць нам вуліцы. Гэта не прайшло. Быць у адной мары гэта глупства, таму трэба было думаць, як ісці і куды далей. У 2021 годзе мне прыйшлося з'ехаць з Беларусі ў Польшчу. Вялікі дзякуй польскаму народу за тое, што прыюцілі. З'ехаў я з-за пагрозы турмы. З'ехаў я ў кастрычніку. Праз некалькі месяцаў пачынаецца вайна, я еду ва Ўкраіну, таму што я бачу акенца магчымасцяў павярнуцца зноў у Беларусь праз вызваленне Ўкраіны, праз вынішчэнне агрэсара. І вось чаму я тлумачу свой шлях, таму што я не звяртаў, хто засядае ў кабінеце і менавіта на іх працу. З усёй павагай. Я бы хацеў даведацца спачатку, хто гэтыя людзі, якія мяне ўзнагароджваюць. Мы можам зрабіць так. Мы можам правесці якую-небудзь размову медыйна. Я сам маю YouTube-канал Лахвіч. Калі ласка, таксама можете падпісацца, каму цікава. Альбо на іншых медыарэсурсах. І калі я даведаюсь, што людзі насамрэч прагнуць воляй Беларусі, то я з гонарам прыму гэты медаль. Я падкрэслю, на медалю напісана «Беларусь перадусім». І я хочу, каб гэтыя словы, яны былі не пустымі. З усёй павагай, давайте я прыму медаль толькі калі мы з вами знойдзем паразуменне. Жыве Беларусь! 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 І слава Україні! Дякую. Увогуле, калі гэта нейкі тэлеграм-канал, нейкая суполка, і яны разглядаюць толькі свае нейкія інтарэсы, тады зразумела. Яны маюць права, як нейкая суполка, нас узнагароджваць. Але калі яны
працуюць у інтарэсах народа, то вельмі цікава, што яны насамрэч зрабілі. Дык вось, з Пал Палычам я дамовіўся, што атрымаю медаль з ягоных рук толькі тады, калі ён мне патлумачыць, што гэта за арганізацыя і што яны зрабілі. Таму, калі ласка, пішыце ў каментарах, якія пытанні вас цікавяць менавіта да гэтага органа пераходнага кабінета. Вось, ну а я што, у свой бок дамоўлюся на сустрэчу, і мы абавязкова паразмаўляем. Также у хуткім часе чакайце контент про аўтаполк, потому что не просто ж так я ездзіў, пабачыўся і з Жэрарам, чалавек, які гоняе танки по Курской народной области. Вось, ездил за аўтапалком з миссией перагона автівак для ЗСУ, тому, калі ласка, долучайтесь. Я не першы раз скажу про аўтаполк, что моцная организация. Я б, конечно, яе пераіменаваў у Лахвіч і Квітнік. Ось, Квітнік Лахвіча. Ось, бо вельмі цудоўныя дзяўчаты гналі тыя машыны, сотні за кірмом і вытрымалі. Вось, все, повернулись, буду займацца каналам, і ў хуткім часе я еду ва Украіну, тому што кожны з нас робіць тое, што можа. Вось, паўдзельнічаў у аўтапалку, але маё месца на вайне, тому што яна яшчэ не скончылась. Я абяцаў хлопцам, што я павярнусь. Все у нас атрымаецца, калі ласка, дапамажыце з каментарамі. Калі ласка, дапамажыце з каментарамі. Слава Украіне! Жыве Беларусь!